Вітаночки! Я у Сакартвела і записую лайфхак цудовного готеля, який мене спробує наїб. Хутенький рум-тур на мою опочивальню. Скажу тільки, що я її вельми недозадоволена, бо возникла дивна ситуація з гэтымі хостами, тому що я забукила на одну сумму, зараз у меня потребують на 40% больше. Я, конечно же, не буду спрашиваться и ничего выяснять, только напишу дрэнный отзыв и заставлю одну зорку на букингу, бо гэта неяк соромно так робить. І наогул, калі едзеце ў вандроўку, закладайце большы бюджэт на вось такія нейкія недарэчныя дзіўныя сітуацыі. Што ж ёсць у гэтым нумары? 2 ложкі, адзін вялікі, адзін нармалёвы, маленькая тумба, дзе ў шуфлятках няма ніводнай бібліі, прыбіральня, дзе адразу ёсць душ, туалет і прыгажуня ў люстэрку, кандыцыянер, які можна было наладзіць на 30 градусаў і не мерзнуць, самотная шафа і не менш самотны тэлевізар. Ну што, магчыма, трэба ўжо рушыць і знаёміцца з гэтым горадам. У першы мой дзень у Тбілісі надвор'е выпала такое сабе. Перыядычна налятаў дождж, быў моцны вецер. Гэта крыху скарэктавала маю прагулянку, але не зруйнавала ўсе планы. Першачаргова я пайшла на хіба самую знакамітую аглядовую пляцоўку ў старым Тбілісі. Гэта палац царыцы Дарыджан, ці тое, што ад яго засталося. Крухавы гаўбец з ажурнымі ўзорамі, вось што маніць турыстаў. Тут усе робяць нейкія інстаграмныя фотачкі ды знімаюць рылсікі. Але калі выйсці ў двор, можна пакайфаваць краявідамі ці падзівіцца аліўкавым дрэвам, як раблю гэта я, дзіцятка беларускай вёскі. Аліўкі. Але я не ў Грэцыі, але тут аліўкі. Ту-ру-ту-ту-ту. Далей я пайшла нешта з'есці, праз вось гэткі пераход з графіці і развалінамі кнігаў. І, праўда, нейкім берлінскім вайбам. Прыйшла есці па парадзе 34 Travel. Яны ніколі не падводзяць. Тут, напрыклад, вось дываны ляжаць. Але не на падлозе, а на сталах. Ну, why not? Так, аздобы ў рэстарацыі фантастычныя. Рознага кшталту прыўкрасныя фатэлі, купа вітражных жырандоляў, талеркі, якія вісяць на сценах, ці розныя музычныя інструменты, як упрыгожванні. Замовіла сабе чахуры. Гэта нейкая валавіна. Вырашыла спрабаваць кожны дзень нешта новае. Маю надзею, што мне ўсё спадабаецца. О, яшчэ взяла для сябе ткемалі, таму што нібыта грузінскія стравы без соусаў гэта нешта на сябе непадобнае. А чахуры – гэта грузінская нацыянальная страва, якая перакладаецца як сямейная. Па велічыні порцыі гэта становіцца зразумела. Яна ўяўляе сабой мяса з бульбай і вялікай колькасцю цыбулі. Гатуюць усё гэта на агромнай патэльні з глінай ці каменя. Таму на смак гэта нешта сярэдняе паміж тушаным і печаным. І яшчэ я ўзяла зялёны ткемалі, які робяць з недазрэлых сліваў ці алычы і вялікай колькасці спецыяў. Усё гэта дадае мясцовага каларыту падсілку. Наступны мой прыпынак – гэта фабрыка. Хіпстарскае месца, як казалі ў 2017-м. Але насамрэч гэта перароблены завод у некалькі рэстаранчыкаў, бараў. Тут месцяцца модныя шоурумы, прастора для творчасці, хостел. І, канешне ж, тут падаюць фільтр каву, а калі ты звычайная дзяўчына і хочаш кавы з малаком, то на цябе паглядзяць як на боўдура. Ведаеце, што мяне павінны пазбавіць грамадзянства Беларусі, бо ісці сярод дарогі і запісваць відэа, ну гэта неяк не па-беларуску. Ну што, я ўжо зноўку ў гэтых дэбільных апартах.
набыла сабе чурчхелу, а яшчэ глядзіце, спрайт і фанта, вось такія маленечкія. Планую зараз усё гэта каштаваць з фантастычным відам на начны горад. Так, першы кусь за маму. Ну, окей. Не ведаю. Напэўна, гэта смачна. Але 10 на 70%. Добра, на 8. 8 з 10. Вітаначкі, сёння новы дзень, я ў Тбілісі, і нішто не зруйнуе мой настрой. Сёння у мяне плануецца хайк, таму што, ну, горы у горадзе, ну, немагчыма на них не залезці. Але з майго акенца бачна, куды я сёння пайду. Хацеце, вам раскажу? Так, вось, глядзіце, якая у мяне на далоні прыгажосць. І вось я пайду вось да гэтага храму на пачатку. То есть вот тут вось ёсць фунікулёр дзесь тут. Але, ну, гэта якась несур'ёзна, калі можна там прайсціся. Потым падымуся там вышэй да тэлевежы, а потым пайду на іншую сторону. Там нібыта ёсць чарапашае возера і яшчэ шмат цікавостак. Пайду сярод вуліцы, ну што за пані? Вырашыла я пачаць усё ж такі з самага вялікага храма Грузіі. Тбілісі, не ведаю усяго. Ён ашалеўшай, канешне, прыгажосці. Так, гэта самы велічэзны храм у Грузіі. Сабор Святой Троіцы Смінда Самеба. Ён, канешне, заварожвае памерам, вышынёй, маштабам і прыгажосцю. Кажуць, што ў сценах гэтага будынку могуць адначасна месціцца да 15 000 вернікаў. Тут нават праводзяцца рэлігійныя службы для глуханемых. Нібыта ўсё добра, прыгожа і прыўкрасна, калі толькі не думаць аб тым, што яшчэ 30 гадоў таму тут былі старыя могілкі, і падчас закладання падмурку чалавечыя астанкі над магіллі не былі перапахаваны, а сталі папросту выкінуты. Вось такая скандальная будоўля веку. Але зараз усё прыгожа і па-хрысціянску. Сёння надвор'е на маім баку, таму рушым да самага казачнага будынку Тбілісі – тэатру марыянетак. Бачыце? Ён нібы сышоў са старонак Алісы ў краіне цудаў. Ой, я не магу з гэтага смеху. Мне толькі што нейкія мужчыны запрапанавалі папіць чаю, гарбаты, проста яны пілі, сидзячы ў машыне. І вось наколькі я баюся вось гэтых мужчынаў за 50, настолькі я іх і люблю. Ведаеце што? Трэба дзень пачынаць са сняданка. А гэта што у нас там? Кава і круасан. Але не ў гэтай краіне. Я набыла вось такую цяплюткую нейкую штукень, назву якой я ніколі не вымаўлю і не запомню. Але будзем спрабаваць. Ну, гэта 100% смачна. Але яна больш за мою галаву, напэўна, я ўсё не асілю. Не, ну жыццё ўсё-таки добрая штука. Карацей кажучы, щоб ты панімаў, гэта Беларусь, а це не запал. Добра, карацей кажучы, гэтая ляпёшка уся пакрытая сырам і, казалось бы, досыць. Але не, унутры ёсць яшчэ, не ведаю, бачна вам, яшчэ адзін від сыру, які болей салёны, і гэта аж шалець, як смакуе. Пахадзіўшы па вулачках угару, я ўсё ж паддалася спакусе падняцца наверх на фунікулёры. Тым больш, што яго пабудавалі яшчэ ў 1905 годзе. І калі не ўлічваць ремонты і перабудовы, дык гэта настаячы гістарычны транспарт.
Усё ж таки без кавы аніяк. Мне падаецца, што я магу зараз заплакаць, таму што я не ведаю чаму, але гэтыя заснежаныя горныя вяршыны, яны робяць з маёй душой нешта. Вы толькі пагляньце, вось яны, горныя вяршыні ў снезе. Як жа гэта цудоўна. Фунікулёр даставіў мяне на гару Тацмінда, дзе знаходзіцца дзіцячы парк атракцыёнаў, зона адпачынку і, канешне, безліч аглядовых майданчыкаў. Я, падаецца, не прамінула ні адзін. Ну якая ж я довольная, ну просто пирожочек. Не, ну як вам такие операторские замалёўкі? Тут наверсе прыгожа і цудоўна. Слухайце, так як мой хайк пачынаецца вось тут з гэтага вельмі мілага парку атракцыёнаў, то магчыма, што я трапіла на цмінтаж, на кладавішча. Я не ведаю, у мяне збурліліся ўсе мовы разам, таму вось памерлыя атракцыёны. Вось, калі ласачка. А ці ведаеце, што я люблю больш за ўсё на свеце? Недзе боўтацца, у нейкіх грузінскіх гарах, у нейкім лесе. Ну ці ж не фантастычнае гэтае жыццё? І навошта прыдумалі працу 5×2? Слухайце, я чую нейкую ваду. Напэўна, я знайшла нейкі... Што? О, да, знаходка тая яшчэ. Ось крынічка. Ведаеце, што гэтыя вашыя хайкі заставляюць распранацца. Вельмі горача. Калі-небудзь я у іншым жыцці стану бегуном і буду бегаць па ось такіх вось горных тропах. Але сёння толькі пешу. Гэты хайк на непадгатаваны арганізм уплывае вельмі тлушчазжигальна. Так, распавяду вам крыху пра мой наогул маршрут на сёння. Распачала я яго з парку. Наогул не. Распачала яго са свайго дому. І там трэба было ісці ў гору таксама пару кіламетраў. Я ўжо там памірала. Яшчэ у горадзе. Але так, нармалёвы маршрут у мяне пачаўся ад гэтага дзіцячага парку атракцыёнаў. І зараз ідзе да Чарапахавага возера. Гэта 8 кіламетраў па гарах. Што я буду рабіць далей, яшчэ не ведаю. Будзе залежаць ад таго, наколькі я буду замучаная. Але гэтыя 8 кіламетраў мне ўжо, так скажам, не вельмі добра ідуць. Таму што, дзяўчаты, ісці падчас цыклу. О! Слухайце, ну вось гэта я лічу, ну, турыста-арыентаванасць. Фантастычна. Гэтыя 8 кіламетраў могуць быць і не такімі цяжкімі. Не, я лічу, што жыццё гэта ачмурэнная штука.
нечакана сцежка закончылася. Ну, напрыклад. Але цудоўны від адкрываецца адсюль. Напэўна, недзе я павараціла не туды. Трэба вярнуцца і знайсці нармалёвую сцежку. Ну, ці застацца тут адпачываць. Так, я зноўку пайшла кудысьці не туды. Просто па руслу нейкай крыніцы. Вяртаюся назад. Падаецца, гэта будзе не 8 кіламетраў, а ўсе 10 з маімі вось гэтымі прагулінкамі. Бачылі гэтых англікаў? Я вярталася з свайго цікавага даследавання маршрутаў. Пабачыла, як у них не ўзнікла аніводнага пытання. Яны адразу пашлі гэтай сцежкай. Чаму? Чаму для мяне цікава пайсці не ў ты бок, недзе у незнаёмай краіне, у гарах, у лесе? Не зразумела. Не, ну вы пагляньце, я знайшла найлепшыя віп-месцы, каб глядзець футбольны матч. І вось як я павінна ісці па вось гэтым страшэнным скалам. Ну. Пагляньце, я знайшла Чарапахавае возера, да якога я павінна была ісці, але нехта пераблытаў маршруты ці што, і цяпер я іду, дзесь там бачна Сванская вежа, а потым паспрабуем ад яе неяк трапіць да возера. Сванская вежа – гэта тыповае мясцовае абароннае збудаванне, якіх шмат па ўсёй Грузіі. Цікава, што яны гэтак выглядаюць дзеля таго, каб мець аварыйны выхад жылля ў выпадку сходу снежнай лавіны. Вось такія кліматычныя карэктывы архітэктуры. Ну што, гэтае дзяўчо дайшло да Чарапахавага возера. Канешне, гэтых жывёл я тут не знайду, але кажуць, што некалі яны тут сапраўды вадзіліся. Я іх пабачыла! Слухайце, спачатку хацела зайсці ў адну з гэтых вось завідух. Тут каля гэтага Чарапашняга возера. Я не магу, да сих пор мяне трымае тое, што я пабачыла жывых чарапах, але не планавала. Але завідухі. Я вырашыла, што тут так шмат людзей пікнікуе, што у мяне таксама пікніковы вайб, плюс я не даела гэтую фантастычную булку ранішнюю, таму будзем пікнікаваць. Слухайце, насамрэч усюды пісалася, што на гэтым возеры некалі вадзіліся чарапахі, а зараз іх колькасць вельмі сакрацілася. І я думаю, ну, распавядайце мне, распавядайце. У нас у Беларусі таксама шмат чаго вадзілася, вось гэтыя знаменітыя беларускія крэветкі і таму падобнае. Але калі я іх сустрэла, мяне проста разнесла. Я нават не планавала сустракаць тут чарапах. Але, аказваецца, гэта не мана для турыстаў, а гэта насамрэч існуе. Слухайце, я правяла Google даследаванне, і гэта выявілася імерулі. Гэта такі імераціцкія хачапуры з салёным сырам унутры. Вельмі смачна, усім раю. Бачыце, самаход там стаіць. Вось, сустрэла чувака на машыне у гарах, дзе няма нармалёвай дарогі. Ён мяне пытаецца, у якім я горадзе. Я спаў, я не ведаю, як я сюды трапіў. Вось што я вам хачу сказаць. Коцікі – гэта зло. Не ўжывайце іх, калі ласка. Як вы зразумелі, я вырашыла яшчэ крыху пабоўтацца ў гарах. Што знайшла? Для тых, хто не задзібаўся боўтацца па гарах, сілоўня.
Ну вы пагляньце, гэта крыху патрапанае дзяўчо, але ўсё ж такі прыйшло да царквы, да якой планавала прыйсці яшчэ раніцай. Цяпер толькі пытанне, як спусціцца да яе. Ну што, я ўжо па факце спусцілася ніжэй за гэтую царкву. Яна, канешне, цудоўная, фантастычная, але, ну, выбачайце, падымацца я ўжо не буду. Як-небудзь дайду да нізу і ўсё. І калі ласачка, калі будзеце недзе ў гарах, неважна якіх, калі ёсць адзін маршрут, то прайдзіце адзін маршрут. Не трэба праходзіць два. Нехта ж нешта разлічваў. Напэўна, за тое, што я так моцна ўжо стамілася, на другім маршруце мяне чакала Мексіка. Гляньце, кактусы растуць. Ну, ці ж гэта не цуд? Не, ну вы пагляньце, іх тут сапраўды шмат. Дзе моя грузінская тэкіла? Не хочацца пра гэта казаць, але я іду не па самым папулярным зараз маршруце і падаецца, што яго забыліся далажыць, бо зараз проста адвесны нейкі спуск, хіба ён тут зроблены толькі таму, што дождж вот так сцікаў, і я не ведаю, як тут не пакаціцца кубарам, я ўжо в дэпрэсіі, у паніцы, але мне ўжо вельмі трэба і хочацца і неабходна проста спусціцца ўніз. Трымайце за мяне кцюкі. Я спускаюся на карачках, бо іначай не магу. Ледзь споўшы па гэткай скале, я пайшла адпачыць у парк, каб крыху заспакоіць нервы і калату на нагах. Заадно паназірала за адпачынкам мясцовых. Пазбавіць беларускага грамадзянства. Наступны прыпынак – вячэра ў рэстарацыі і моцнае расчараванне гэтага вечара. Ну што, замовіла я сацыві вінішка, таму што другі дзень у Грузіі і ніводнага келішка вінішка гэта немагчыма. І ведаеце што? Не ведаю, я вырашыла штодзённа спрабаваць новае блюда, але, па-мойму, гэтая страва не для мяне. Сацыві – гэта земная птушка, якая прыгатаваная ў арэхавым соусе і, прабачце, not my style. When he put his arms around her, he said, Julie, baby, come to me. They gave us fever. When we kisses, fever with a flaming news. Oh, it's fever. Не, ну калі б не віно, гэтую страву было б не спасці. Я, канешне, ўсё талерую, але мой офік замест таго, каб есці мне шчот, пашоў паліць. Карацей кажучы, усіх офікаў люблю і разумею, які гэта цяжкі і складаны наогул працэс, але 10 хвілін я чакала рэшту і ўвогуле в итоге попросила адміна мне яе вярнуць, бо офік не планаваў мне даваць рэшту 70 гэтых лары, хаця ў мяне быў рахунак толькі на 30. Не, ну, можа, хваціць мне наёб? Ну, калі ласачка, застанься там сам.